Кнігі без літар на камунікат.орг. Жыццё гэта сёння. Пра заўтра і ўчора мы марым ці помнім усякіх гісторый. Жыццё гэта сёння. Шлях памяці ў мары знаходзіць прычыну былому, якое маўчыць за плячыма. Жыццё гэта сёння. А будучы дзень перад тым, як настане, бязгучна шукае сваё апраўданне. Жыццё гэта сёння. Не дзівіць наяўнасць бягучай хвіліны, што ўжо непапраўна сябе адхіліла. Жыццё гэта сёння. Неўцямнаму заўтру ствараю прастору, як ветлівы аўтар нядзегламу твору. Жыццё гэта сёння. Дзень прайшоў незаўважна і скончыўся нечакана. Што было недасяжным, сталася наканаваным. Тычыцца пераважна літасці існавання. Цяжка не навучыцца жыць у чужых парадках, робіцца простай звычкай бачыць адны пачаткі. Зладзіўшы годны выгляд, не шкадаваць працягі, тут прыхаваць агіду, там закапаць адвагу. Зыбкую раўнавагу проста зусім не бачыць. Моляцца ж бедалагі, каб не было іначай. Вольны ідзе на волю, кволага неба кліча. Кожны прыдбае долю, кожны сваё залічыць. Некаму трэба заўтра, некаму трэба болей, некаму чыстай праўды, некаму ўжо даволі. Восень канчацца мусіць, сёлета не захоча. Ранец у дзень адпусціць, новая выйдзе з ночы. Вечарам будзе вечар, гэта здзівіць не можа. Вечнасць пакуль што вечна, спіць у хвіліне кожны. Штораніцы становімся дурней. Штодня хаваем сэнс за выраз твару, адносіны паробіўшы таварам і хочам, і не можам, як даўней. Брыдзём зігзагам, колам, паваротам, наўпростых рухаў ведаем няшмат. Згубіўшы прыхаванае на потым, шукаем нерэальны шлях назад. Чарговы дзень, губляючы пачатак, пакуль канца не ведае на смак, і кожны пень сабе чакае свята, яно ізноў прыходзіць абы-як. Неразбярыхі быццам бы багата, ці ж зразумее ў выніку народ, даўней было, што брат ішоў на брата. Цяпер, нарэшце, усё наадварот. Учора, калі быў я малады, па-іншаму рабіліся намёкі, і ўсе, хто за тым часам быў навокал, патроху не зважалі на гады, ні рытм, ні тэмп не ведалі бяды. Хапала фарбаў выдумцы і думцы, складаўся свет з дазволаў і прызумпцый, ды не таго хацелася тады. Заўсёды нам было куды ісці, і час лічыць не мелася матыва. За ўсё, што галава рабіла крыва, з здзіўленнем удавалася плаціць. Прыходзіў сэнс, нясмела і часова, але нядоўгім быў ягоны век. Галоўны вораг сэнсу — чалавек. Штораз цынічна пераблытваў словы. Цяпер не так, цяпер усё мудрэй. Сівыя камяні жаданні імітуюць. Згубі сваю душу, дадуць табе другую. Бяры, насі і сам яе чым хочаш грэй. Разумных межаў более наўкол, але яны не хочуць нашай праўды, бо іхні сэнс паўсюль змыкацца плаўна і нараджаць патрэбу на дазвол. Пытанне, што далей, хаваецца ў мінуласць. Цікавіць бальшыню, які чакаць канец. І тая бальшыня нахабна спадзяецца, калі кульнецца свет, то іх не перакуліць. Але ж настаўнік час такі дае ўрок. Забудзьцеся, што вам расказвалі ў школе. Аджыў сваё закон, жыццё ідзе па коле. Яно не першы крок, ідзе ўжо на бок. Пра дзень, які так хочацца забыць, ці варта думаць, сніць, спяваць і помніць? Якая розніца? Ён белы быў ці чорны, той дзень, які так хочацца забыць. Быў дзень, якога памятаць не след. Былі там людцы, што не мелі сілы. Былі і тыя, што яго рабілі. Свет бачыў тых, каго яны любілі. У дзень, якога памятаць не след. Той дзень, які не варта ўспамінаць, забраў сабе і сподзівы і мары. І лоўка так зрабіў куты з абшараў, той дзень, які не варта ўспамінаць. Быў дзень, які не трэба паўтараць, была вайна заместа адэквата. Не кожны верыў у яе пачатак. Я ж помню, як гарэла мая хата у дзень, які не трэба паўтараць. Адной рукой, кіруючы няспынна, другою правяраючы кішэні, рабіла з мяне гопніка краіна.
Душа ж хацела іншага рашэння. Свядомасці куды было падзецца, налева крок, направа крок і багна. Мудрэй за ўсё не ісці, а сядзецца. Адно, душа ўгару сарвацца прагне. Забыць, што варта быць самім сабою утульна, як паспаць пасля абеда. Ёсць праца ад запоя да запоя, і ёсць магчымасць Турцыю наведаць. Чаму не жыць пры гэткім раскладзе, не горш за іншых, без праблем істотных, і напляваць на сум у лістападзе, і разлюбіць гаючую самоту, аддаць краіне ўсе даўгі нарэшце, якія яна нам прызначала, і апынуцца ў тым самым месцы, якога ў аб'ёме вельмі мала. Ні ўдоўж, ні ўшыркі, ні назад, ні ўперад. Сядзець і для турбот не мець прычыны. Каб шчасце я спазнаў такою мерай, рабіла з мяне гопніка краіна. Кульгавая мара складае гадзіны з імгненняў пустых. Зірнуўшы навокал, я трохі шкадую, што побач не ты. Зімовы вечар апускае мне на плечы сівы туман раптоўнай снежаньскай адлігі, а незваротны час знікае непрыкметна і не зважае на пачуцці і ўздыхі. Гады лятуць, пакуль гадзін ніхто не лічыць, і без увагі пакідаючы хвіліны, каму заўгодна я мінулае пазычу, каб толькі вырвацца з палону ўспамінаў. Я буду заўтра забываць сваё учора, таму што сёння дзень заняты іншай справай. Слядамі часу запаўняецца прастора, не будзе крокам болей шляху неўзабаве. Зімовы вечар апускае мне на плечы сівы туман раптоўнай лютаўскай адлігі. На вуліцы быў панядзелак. Душа ж вымагала суботы. А дні мітусні не хацелі, марудна ішлі, неахвотна. Было ў жыцці няўтульна, ад вечара, ночы і лета пад раніцу думкі заснулі, а ўторак прыйшоў непрыкметна. Жыццё не па-роўнаму дзеліць, то густа, то пуста, то смешна. І што ў ім рабіў панядзелак? Напэўна, усё перамешваў. Хацелася слову парушыць маўчанне. Хацелася небу сачыць за ўзлётам. Хацелася скончыцца ўрэшце чаканню. Хацелася ведаць, адкуль ты і хто ты. Весна перастала здавацца вясною, і здзіўлены позірк блукаў паміж снамі, а заўтра было недзе там, за табою, а сёння было недзе тут, перад намі. Твой дзень, панядзелак, спыніўся ў часе, што так не бывае, ніхто не заўважыў, каб неяк пазбегнуць памылак уласных, пытанні знікаюць у нетрах адказаў. Але панядзелак былыя надзеі на ёсці няма беззваротна падзеліць. Хоць кожны па-свойму, але разумеем, заўсёды бывае не так, як хацелі. Хацелася слову паслухаць маўчання, хацелася небу паспець за ўзлётам, хацелася крочыць за межы чакання, хацелася ведаць, ці будзе субота.